Добрый день, мои маленькие слухачи. Вось ужо і прыйшла зіма. І сёння я вам пачытаю казку Геннадзя Аўласенка «Хто як зімуе». Толькі слухайце уважліва. Моцна спіць зімой вавёрка, у яе пад снегам норка. А ў бярлозе у бары смокчала полось стары, і казуля не ўтрывала, і таксама прыдрымала. У нары, у гушчары, да вясновае пары спіць яна і бачыць сны аж да самай да вясны. А яшчэ скажу вам шчыра, і ваўкі зляцелі ў вырай, а за імі да пары адляцелі і зубры. Замест іх павесяліцца прыляцяць да нас лісіцы, каб у нас зазімаваць, падзяўбаць, пачаставаць ягадак рабіны ды яшчэ каліны. Там арэхі праз запас, а запас зімой якраз усю восень працаваў, шмат арэхаў назбіраў. Ну а вожык у бары спіць дзянёчак у нары, а прачнецца на змярканне і бяжыць на паляванне. А барсук, браткі мае, на зіму гнездзечка ўе. Там выводзіць дзіцянятак, маладых барсучанятак, а каб зімку перажыць, любіць шышкі ці рушыць. Трушчыць адмыслова майстра адно слова, ну а з шышак семяно вельмі смачнае яно. Цёмнай ноччу сагравае, каб яны хутчэй раслі, каб здаровымі былі. Вось мядзведзю незадача, ён па гурбах так і скача, і баіцца, і дрыжыць. Небараку цяжка жыць. Ён не мае абароны ад сарокі ды вароны, а сарокі кіпці точаць, спаляваць мядзведзя хочуць, а вароны зубы шчэраць, хочуць бедным адвячэраць. Вось такія, вось суседзі, злыя ў нашага мядзведзя. Сам жа ён грызе кару. У гэту цяжкую пару можна ўбачыць па слядах, як ён бегаў па садах, як скакаў туды-сюды, як заблытваў ён сляды, каб у снезе дзень ляжаць, ды ад страху зноў дрыжаць. А цяпер, сябры, увага! Можа, будзе ў вас заўвага? Можа, штосьці я змяніла? Можа, дзесьці я зманіла? Вы ж памылкі пашукайце, дзе што трэба, памяняйце. Каб звяры не бедавалі, а як трэба зімавалі. Да новых сустрэч!